Уявіце сабе такую сцэну. Сярэдзіна 19 стагоддзя. Маёнтак Ласосна каля Гродна, непадалёк Нёмана. Ноч. Памешчык Буцкевіч, які быў там у гасцях, прачынаецца ад брэху сабак. На вуліцы нейкі вэрхал. Брэх сабак, людзі з паходнямі, плач жанчын. Мясцовы пан з файкай у шалфроку, вядома на падпітку, прагульваецца каля натоўпу сялянаў ды выбірае ахвяру. Каго з маладых хлопцаў здаць у рэкруты, лічы на ўсё жыццё. Плач кабет яго не спыняе, а выбар трапляе на маладога спраўнага гаспадара, у якога застаецца жонка з малым дзіцём. Як аказалася, калі пан Сапоцька прайграваўся ў Гродні ў карты, то са злосці часта рабіў сабе такую забаву. Гэтую гісторыю Буцкевіч запісаў у сваіх успамінах, а пасля той ночы спешна пакінуў маёнтак Сапоцькі, што сярод шляхты лічылася абразай. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння мы пагаворым не пра стасункі памешчыкаў Буцкевіча і Сапоцькі, а пра стасункі шляхты і сялянаў. Прыгон, паншчына, свабода і несвабода. Як яно там было насамрэч? Калі відэа спадабаецца, не забудзьце пра лайк і падпіску на канал. Як жа сяляне, гэтая велізарная маса людзей наогул аказаліся ў няволі. Скажам, некалі сяляне стыхійна занялі свае надзелы, жылі там і працавалі, але ў ВКЛ ішоў працэс землеўпарадкавання. Зямля мае некаму належаць, манарху, шляхце або царкве. Тым больш ішлі войны, а за заслугі шляхце раздавалі акурат надзелы. Разам з сялянамі, якія на гэтай зямлі жылі. Гэта важна. Уласнасць была на зямлю, а не на людзей. Калі вельмі груба, арендуючы кватэру, ты не стаеш маёмасцю уласніка кватэры. Ён не можа цябе прадаць. Плаціш ці з'язджаеш. Плаціш грашыма – гэта чынш. Ці, напрыклад, прадуктам, збожжам, мясам, мёдам. Ці адпрацоўваеш. Гэта і ёсць паншчына. Праца на панскім полі. 1, 2, 3 дні на тыдзень паводле звычаю. Не абавязкова ўсёй сям'ёй. Можаш паслаць сына з касою ці канём. Найчасцей рэнту акурат адпрацоўвалі, бо наяўных грошай у сялянаў на руках было не так шмат. А навошта яна ім? Ты ж кормішся з таго, што сам вырасціў, ці мяняеш прадукт на прадукт. Так было на пачатку. Яшчэ ў другой палове 15-16 стагоддзях сістэма пачала ўзмацняцца. Сяляне, якія 10 і больш гадоў пражылі на зямлі, прымацоўваліся да яе. Ставалі непахожымі. Свабодна не пойдзеш, куды хочаш. Пахожыя яшчэ маглі жыць дзе заўгодна. Волі акурат было права пераходу на іншую зямлю, да іншага ўладара. Але ты ж не будзеш кожныя пару год бегаць туды-сюды, будаваць новы дом, пачынаць усё спачатку, праўда? Недзе асядзеш, разбудуешся. І, дарэчы, надзел яшчэ можна было прадаць прышламу селяніну ды зваліць. Паўтаруся, усё ад зямлі. Гэта не былі рабы на плантацыях новага свету. Асобая група – сяляне-слугі. Конюхі, цесляры, бортнікі, кавалі, дзегцяры, асочнікі. Навошта пану цябе ганяць у поле, калі ты ведаешся на цеслярстве ці пчолах? Рабі сваё. Адсюль пашлі прозвішчы, дарэчы, свінарчук, дзегцяроў, кавалёнак, піваварчык. Таксама вайсковыя слугі. Панцырныя, путныя, шчытныя баяры. Яны былі асабіста вольнымі, неслі вайсковую службу. А пасля страшных войнаў акурат гэтыя сяляне папаўнялі шляхецкі стан, стаючы дробнай шляхтай. То бок, сякі-такі сацыяльны ліфт усё ж быў. Ніжэйшая група маргінез – гэта чэлядзь. Тыя зямлі не мелі і працавалі на панскім двары за ежу, хлеб, без майна і без правоў. Чэлядзь не была шматлікай, але акурат яна была цалкам залежная ад феадала. Запрыгоньванне на нашых землях скончылася пад канец 16 стагоддзя і было замацаванае ў статуце, які дзейнічаў і наступныя стагоддзі. Паводле яго, напрыклад, слуга, які забіў гаспадара, караўся не проста смерцю, але чвартаваннем. Слуга, які падняў на гаспадара руку, адрубаннем рукі. Жорстка, канешне.
Але па-іншаму і не магло быць. Да часоў свабоды і дэмакратыі было яшчэ далёка. Менеджерамі працы, якія кантралявалі прыгонных у маёнтках і фальварках, былі самі сяляне. Войты, падвойскія, цівуны, сотнікі, выхадцы з тых самых курных хатаў. Ужо вышэйшая ступень – адміністратары ці эканомы з дробнай шляхты. У народных казках злыя цівуны трапляюцца куды часцей, чым злыя паны, бо тыя ж цялесныя пакаранні іхных рук справа. Моцна гайкі падкруцілі ў 17-18 стагоддзях, бо ўласнік зямлі, а часцей нават арэндатар, спрабаваў атрымаць з зямлі як мага болей прыбытку. Самае вядомае сялянскае паўстанне 18 стагоддзя, крычаўскае, адбылося на землях радзівілаў, але не супраць радзівілаў. Арэндатары. Спачатку габрэі Іцкавічы, пасля нехта там скрэптовічаў, тыя бралі за карыстанне млынам з сялянаў не 10-ую мерку, а 7-ю. Чынш маглі вымагаць двойчы. Не выдавалі квіткоў за аплату, а пасля вярталіся за грашыма яшчэ раз. Паднялося паўстанне, да якога далучылася і крычаўская бедната, і нават бурмістр. 4000 сялянаў палілі маёнткі, корчмы, помсцілі. Вядома, прафесійнае войска жорстка расправілася з выступам. Завадатараў напалю, але прэцэдэнт цікавы. Нагадаю, сам землеўласнік не быў зацікаўлены душыць селяніна ці марыць голадам. Гэта было не ў яго інтарэсах, ды і небяспечна. У дзённіках і ўспамінах шляхты таго часу сяляне з'яўляюцца зусім зрэдку, але з'яўляюцца. Матушевіч пад 1757 год пісаў: «Быў год цяжкі і вясна галодная. Прыгонныя ўвесь час з мяшкамі прыходзілі ў двор. Тады надумаў я, каб той, хто хоча хлеба, наймаўся на работу, а за грошы, якія заробіць, купляў сабе жыта, дзе захоча. Ці ў мяне ў двары, ці ў высокім на рынку». Двое сялян пасля працавалі ў яго на італьянскім гародзе. За абед, а ўвечары хлеб, порцыя гарэлкі ды срэбны шастак грошай. Іншым разам, едучы ў маёнтак, Матушевіч знайшоў на дарозе труп свайго селяніна Данілы Кузьмічка. Аказалася, што забілі яго трое сялянаў ксяндза Бухавецкага пасля сваркі ў карчме. Забойцаў знайшлі. Аднаму сцялі галаву, іншы ўцёк, а трэцяга выкупіў ад смерці ажно за 500 злотых аканом Жымоўскі. То бок, падчас праблемаў і канфліктаў шляхта упісывалася за сваіх сялянаў. Паводле ўспамінаў Станіслава Рэйтана, у Гераніма Радзівіла быў таленавіты селянін-рахункавод. Той не ўмеў нармальна чытаць і пісаць, але меў фенаменальную памяць і арыфметычныя здольнасці. Да кожнага зернейка лічыў пасевы ў малот, жніво. Як фіксаваў? Меткамі на палках. На жаль, памёр у маладым веку. У іншых выпадках таленавітаму хлопу маглі даць адукацыю, вывесці ў шырокі свет, але гэта, канешне, рэдкасць. Пад канец 18 стагоддзя шляхта нарэшце пачала звяртаць увагу на сялянаў не толькі ў эканамічным сэнсе, але і як на людзей. Пачалі апісваць іх дзівосныя абрады на камянях, вяселлі, забабоны. Некаторыя абмантаныя ідэямі асветніцтва, як Францішак Карпінскі, працавалі разам з сялянамі і вучылі вясковых дзяцей грамаце. Здаецца, вось гісторыя і магла б пайсці па-іншаму, але... У 18 стагоддзі Рэч Паспалітая перабывала ў глыбокім крызісе. Далей жыць у феадальным грамадстве было немагчыма. Рэформы пачаліся, але дужа позна, пры Панятоўскім. І тут падзелы Рэчы Паспалітай. Для сялян дрэнная сітуацыя змянілася на катастрафічную, бо замест феадальных парадкаў прыйшла расейская азіятчына. За расіюшкай памешчык мог прадаць селяніна ўжо без зямлі, як рухомую маёмасць, рэч, прадаць, падарыць, завяшчаць па спадчыне, прайграць у карты. З усходу пацягнуліся новыя землеўласнікі, розныя Суворавы ды Румянцавы. Падаткі сталі вышэйшымі, дні паншчыны нармаваліся толькі на словах, на практыцы не. Гэта адбілася і ў фальклоры. Старыя казалі, што пакуль Кацярынушка не забрала край,
зімы былі карацей, а як забрала, лета стала карацейшым. Гэтак казалі Падваложаным. А вось яшчэ. Мы спрэжда былі багаты, было ў нас 30 коней. На канец таго заступілі памешчыкі з Масквы, асталася з 30 толькі 3. Гэта запісаў Раманаў у беларускім зборніку. Карацей, сяляне былі бязмерна радыя, што рускі штык нарэшце вызваліў іх ад праклятых польскіх паноў. Ну-ну. Парадаксальна, у той час, як 19 стагоддзе ў Еўропе быў часам прагрэсу і свабоды, для нашых сялянаў 19 стагоддзе – гэта час змроку. Пра гэта захавалася шмат сведчанняў, апісанняў, судовых справаў, рэкрутчына, гвалт, сексуальныя дамаганні. Некаторыя гісторыі наогул нагадваюць хорар. І пра ўсё гэта пагаворым у нашай наступнай серыі. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!